Дакладна разлічыць колькасць месцаў у дзіцячых садках, школах, медыцынскіх установах вобласці. Грамотна распрацаваць транспартную лагістыку, працаўладкаваць насельніцтва і зняць шэраг іншых, у прыватнасці бытавых, а ў сукупнасці важных для краіны сацыяльна-эканамічных пытанняў. Як правільна расставіць прыярытэты і рацыянальна вырашыць? Спачатку трэба вывучыць патэнцыял і асаблівасці кожнага рэгіёна праз кожнага жыхара. Мы должны понимать и прогнозировать заранее. Это экономическая составляющая, это занятость людей, количество мужского населения, женского, то есть какие профессии, наверное, в том или ином регионе будут более востребованы, чем занимаются люди. Если сельским хозяйством, соответственно, и логистика, наверное, каких-то их решения их проблем, может быть, создание сельскохозяйственных предприятий и так далее, и так далее. А каб прыкласці руку да паляпшэння ўласных умоў жыцця, трэба запоўніць 49 пунктаў у анкеце перапісу насельніцтва. Сярод новых пытанняў, ці плануе грамадзянін заставацца ў краіне далей, для жанчын нараджэнне дзяцей у будучыні. А вось наконт сельскагаспадарчага перапісу меркаванні грамадзян раздзяліліся. На пытанні журналістаў «Навошта?» прадстаўнікі статыстычнага ўправлення адказваюць і для саміх грамадзян, і для прадстаўнікоў улады. Каб, напрыклад, не паўтарыць гісторыі сёлетняга лунінецкага ўраджаю, калі тавар ёсць, а попыту насельніцтва няма. Да і пытанне аб збыце ў годзе ў анкетах адсутнічаюць. Баяцца няма чаго, запэўніваюць статыстыкі. Вся информация, полученная в ходе переписи, является конфиденциальной, не подлежит распространению, разглашению, в том числе предоставлению в государственные органы и организации. Это защищено законом о переписи населения. Таму і на аловак нікога браць не збіраюцца, ні ў правым, ні ў пераносным сэнсе. Дарэчы, сёлетняя кампанія і з чыстага ліста пачнецца, амаль што толькі літаральна. Папяровыя анкеты змянілі на электронныя. І 1898 перапісчыкаў Брэсцкай вобласці атрымалі планшэты. Яны, як і самі перапісчыкі, застрахаваны. Проведена большая работа с органами внутренних дел. Те адреса, где проживают люди, ведущие асоциальный образ жизни, они нам все известны, и туда наши переписчики самостоятельно не пойдут. Туда они пойдут в сопровождении милиционера. Перапісны персанал наведае і прыкладна 600 прадпрыемстваў в области, аднак запоўніць анкеты сёлета можна і самастойна, з дапамогай інтэрнэту. Адрасы, дзе можна прайсці онлайн-перапіс да 18 кастрычніка, вы бачыце на экранах. Плюсаў адразу некалькі. Можна не чакаць гасцей-перапісчыкаў і запоўніць анкеты, калі вам зручна і як зручна. Уже у первый день перепису можно констатовать, что желающих заполнить онлайн-анкеты значно больше, чем запланованные 30%. Тому у системы назираются некоторые сбои, которые в ближайший час будут выправлены. И все же мы с вами попробуем. Калі вы не зарегистрированы карыстальнік межбанковской системы идентификации, выбирайте СМС-код авторизации. Далей запаўняеце телефон і ідэнтыфікацыйны нумар. Дарэчы, з дапамогай пашпартных дадзеных некаторыя палі ў анкеце будуць запоўнены аўтаматычна. А яшчэ на сайтах размешчаны адрасы стацыянарных участкаў, якіх у Брэсцкай вобласці 98. Яны таксама ўжо працуюць і будуць дзейнічаць на працягу ўсёй кампаніі да 30 кастрычніка. А першыя атрыманыя і апрацаваныя даныя перапісу будуць апублікаваны ў лютым 2020. Уладзіслаў Бондар, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.